Прывітанне, даражэнькія, з вами я Зук Зміцер і першая частка запісак Чырвонай арміі. Я пераехаў в іншае месца жыць у Ереване, і гэта можа сысці за студыю, каб записывать ролики. Але вось с абсталяваннем, конечно, трындец. Записывать вымушаны чисто на микрофон, убудаваны ў планшет. І яшчэ маленькая абвестка. Мой канал у минулую пятницу признали экстремистским, поэтому, коли вы в Беларуси, будьте осторожные с подписками, комментами и подобайками. От всех остальных я гэтага далей чекаю. Поехали. Товарищу Иву Сталину 22 вересня 1939 года Вильнюс. Ноч была чорнай, як сумленне фашыста, як намеры польскага пана, як палітыка англійскага міністра. Але няма на свеце сілы, якая стрымала б салдатаў непераможнай чырвонай арміі, што радасна і з гонарам ідуць вызваляць з буржуазнага ярма сваіх братоў, сялянаў і рабочых усяго свету. Вораг быў заспеты цалкам знянацку. Я ішоў першым з пісталетам напагатове, за мною байцы. На мяжы мы не спаткалі нікога, падышлі да польскай заставы, акружылі яе узорна і выходзім у сярэдзіну. Дарогу нам заступіў нейкі азвярэлы фашысцкі салдат. Наставіў я яму пісталет у грудзі, а байцы штыхі: «Рукі ўгору, паслугач!» Абяззброілі яго і шыбуем у сярэдзіну. Амаль усе там спалі. Ніхто не ўчыніў адпору. Забралі мы зброю з пірамідаў і адрубілі тэлефон. Спытаўся я ў аднаго з салдатаў: «Дзе ваш камандзір?» «Гэты», — указаў той пальцам. Гляджу, зусім худы пан. Можа, нават з рабочых выкарыскаўся, прадаючы сваіх братоў. Такія найгоршыя. Пытаюся ў яго: «Ты тут камандзір?» «Я», — адказвае ён. «У чым справа?» Злосць мяне разабрала, але не меў я часу, як след з ім расправіцца. Растлумачыў толькі: «Скончылася тваё панаванне і канец вашай панскай Польшчы. Досыць папілі чалавечай крыві, настаў час і сваёй захлынуцца. Належала па справядлівасці яго і тых усіх адурманеных капіталістычных паслугачоў расстраляць, хаця і шкада куляў на гэтых буржуйскіх сцерваў, але мы мелі дакладны загад — палонных адсылаць у тыл. Таму пакінулі ахову і пайшлі далей. Там з імі нашы арлы з НКВД расправяцца. А нам часу шкада. Мы павінны выканаць важнае баявое заданне. Далей пайшлі прамама дарогай у кірунку на Маладэчна. Ціха. Нідзе ані святла, ані чалавека. Гэта мяне нават здзівіла. Столькі чытаў аб хітрасці польскіх паноў, а тым часам мы ж іх і перахітрылі, як снег на галаву ім упалі. Эх, каб толькі моя Дуня побачила, як з гонарам і смела крочыў я на чале ўсёй чырвонай арміі, як абаронца пралетарыяту і ягоны збаўца. Але яна, пэўна, спала і не снілася ёй нават, што я, Мішка Зубаў, стаў той ноччу героем Савецкага Саюза. Не ведала таго, што каб яна магла спакойна, радасна і ў дабрабыце жыць і працаваць, я ішоў крывавую пашчу буржуазнага звера. Але я гэтым толькі ганаруся. Разумею, што прынёс у Польшчу для маіх зняволеных панамі братоў і сёстраў святло нязнанай імі вольнасці і нашу вялікую, адзіную ў свеце праўдзівую савецкую культуру. Уласна, пра тое і клопат. Пра культуру, вашу маць! Няхай пераканаюцца, што без паноў і капіталістаў стануць вольнымі, шчаслівымі людзьмі і будаўнікамі супольнай сацыялістычнай айчыны пралетарыяту. Няхай удыхнуць вольнасці, няхай убачаць нашыя дасягненні, няхай зразумеюць, што толькі Расія, вялікая маць зняволеных народаў, можа пазбавіць чалавецтва голаду, няволі і эксплуатацыі. Вось! Толькі праз 7 кіламетраў ад мяжы мы напаткалі зверскі супраціў крывавых капіталістаў. Напэўна, нехта з польскай заставы здолеў уцячы, выкарыстаўшы цемру, і паведаміў буржуазіі, што ідзе непераможная армія пралетарыяту. Нехта крыкнуў нам нешта на сабачай польскай мове.
Мы не зразумелі, што, толькі адказалі гучна і пагрозліва, ажно рэха лесам пайшло. Здавайся, фашыст, а не то знішчаем. Перед нами толькі сагуло. Мы, значыцца, па хмызах, па равах, як вайсковая тактыка раіць, схованкі шукаць, потым пацягнулі машынкі і давай сыпаць чэркамі. Толькі лес заенчыў. З 2 гадзіны білі мы так з кулямётаў. Ніхто не адгукнуўся. Але заўсёды трэба асцярожна. Вораг хітры. Можа, астаіўся і чакае. Тым часам развіднела. Бачым, на дарозе перад намі наладаваны сенам воз стаіць, а пры ім забіты конь ляжыць. Больш нікога. Тады мы рушылі наперад, асцярожна, каб у засаду не трапіць. Але ўсё скончылася шчасліва. Несумненна, што вораг зразумеў, з якой сілай дачынення мае і ганебна ўцёк. Такім чынам, я, малодшы лейтэнант непераможнай чырвонай арміі, пакрочыў на чале майго ўзводу ў буржуазную Польшу. А адбылося тое ўночы 17 верасня 1939 года. Ура! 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 Запіскі гэтыя я пачаў у горадзе Вільнюсе. Пішу іх у гонар нашай магутнай чырвонай арміі, перадусім яе вялікага правадыра, таварыша Сталіна. Яму таксама натуральна прысвячаю іх. Добра разумею, што перо маё бяссільнае, калі хачу апісаць вялікасць нашага правадыра і маё каханне да яго. Дзеля гэтага патрэбна перо Пушкіна альбо Маяковскага. Я ж магу толькі дакладна занатаваць тое, што бачыў і чуў у тыя вялікія гістарычныя дні, якія вызвалілі некалькі прыгнечаных народаў з капіталістычнай няволі. Калі думаю аб нашым вялікім правадыры і вучителі, дык адчуваю, як мне на вочы наплываюць слёзы. Кім бы я быў без яго? Царскім вязнем, зганьбаваным і зэксплуатаваным нялюдкам. А зараз я, чый бацька, быў звычайным рабочым, афіцэр. Маю гонар належаць да камсамолу. Скончыў 10-годку, умею чытаць і пісаць амаль без памылак. Здолею таксама і па тэлефоне паразмаўляць. Знаю палітасвету, ем штодзённа сапраўдны хлеб, хаджу ў скураных чарвіках, з'яўляюся чалавекам адукаваным і культурным, да таго ж карыстаюся найвялікшай вольнасцю, якую можа мець чалавек на зямлі. Вольны называць нават яго, нашага правадыра, таварышам. Толькі падумайце сабе як след. Я маю права свабодна і паўсюль называць яго таварышам. Таварыш Сталін, таварыш Сталін. Вось гэта і ёсць мой найвялікшы гонар і радасць. Ці можа грамадзянін капіталістычнай дзяржавы называць свайго прэзідэнта альбо цара таварышам? Ніколі. Хіба толькі іншы крыважэрны прэзідэнт альбо азвярэлы цар. А я адчуваю, што слёзы радасці і гонару наплываюць мне на вочы. Мушу спыніць пісаць і перапаліць, бо не стрываю празмернага шчасця, і сэрца маё разарвецца.